Женское отделение. Мы здесь располагали женщины, понимаете, и также, опять же, им было слышно, понимаете, как там мужчины молились, понимаете, и так это совместно все это проходил молебен. С давних времен женщины должны быть отдельно от мужчин. Во всем арабском мире, понимаете, так оно ведется. Там на Западе везде, понимаете, в настоящих арабских странах, там до сих пор это все так же самое, отдельно там женщины. Чтоб не отвлекали мужчин от молитвы. Наверное. А вот этот вход для чего? Это вход, это уже женский вход, отдельный вход им был дан. Это окошечко было еще, но нам оно не нужно, это окошечко, мы заложили его. Чаму ў мячэці жанчыны моляцца асобна ад мужчынаў? Большасць беларусаў у гэтым пытанні не абазнаны, як і ва ўсім, што складае традыцыю ісламу. Нашыя веды пра мусульманаў далёкія ад ісціны. Часцей яны знаходзяцца ў палоне скажоных уяўленняў. Дык чаму ў мячэці жанчыны моляцца асобна ад мужчынаў? Для мусульманаў гэта не праблема. Праўда, ва Узбекістане раз паўстала пытанне аб правамернасці знаходжання ў мячэці жанчыны падчас малітвы. А на захадзе ўзніклі святыні, пабудаваныя асобна для арабаў, туркаў, афрыканцаў. Але гэта, верагодна, асаблівасці тамтэйшых традыцыяў, яны вызначаюцца ўзроўнем культуры і поглядамі духоўных лідараў. У Каране няма ніводнага радка, дзе б жанчынам забаранялася прыходзіць у мячэт. Праўда, дом іхны ўсё ж лічыцца лепшым за ісламскую святыню. Як загадваў прарок, і дома жанчына стаіць за мужчынай у часе малітвы. Яго не павінны апаноўваць зямныя спакусы. Мухаммад сказаў: калі дома не моліцца, дык гэта не дом, а магіла. У беларускіх татараў падзел мячэту на дзве часткі — спрадвечная традыцыя. Где было сгнилое, понимаете, то мы новыми заложили, вот там, где, понимаете, еще деревянные эти балашки старые. Так же самое и здесь. И так же самое, видите, и здесь. Вот. Старые, новые, где были гнилые совсем, то поменяли. Вось гэтаму срубу можа гадоў 350. Да. Это много лет, много. А вот это вот? Это новые уже бревна, новые бревна. Чтобы мы эту старину, понимаете, не нарушали, чтобы полностью так же сохранили, как она есть. Вот так. Окошечко такие они сделали не заново, но таким фасоном и таким размером, как они были. Алі Шагідэвіч, імам мусульманскай абшчыны ў Наваградку, з гонарам паказвае нашай здымачнай групе святыню ў Лоўчыцах, адкрытую пасля рэстаўрацыі ў 2002 годзе. Дарэчы, частку сродкаў на адбудову мячэту пералічыў дабрачынны каталіцкі фонд з Польшы. Мусульманскі прыход у Лоўчыцах быў заснаваны ў 1420 годзе. Гэта адзін з старэйшых мячэтаў не толькі ў Беларусі, але і ва ўсёй усходняй Еўропе. Яшчэ 100 гадоў таму тут пражывала каля сотні душ, палова якіх складалі татары. Цяпер у Лоўчыцах толькі два татарына. Улетку два-тры разы сюды з'язджаюцца мусульмане з усёй Беларусі. Нярэдка тут бываюць татары з Літвы і Польшы. І гэта не выпадкова, бо на старасвецкім мезары з даўніх часоў ушаноўваецца магіла Эўлея Контуся, чалавека, які згодна паданню мог імгненна перамяшчацца з Лоўчыц у Мекку. Салам алейкум, салам алейкум, салам алейкум. Вот это и есть Контуща могила. Контущ — это был пастушок этого помещика. И вот, значит, однажды, так как у нас полагается, понимаете, хоть один раз в жизни должен посетить Мекку, Медину. И вот этот хозяин, понимаете, собрался своими средствами, все такое, чтобы поехать, понимаете, туда, в Мекку, Медину. Вот. Он был поехал. татарин? Татарин, да. Он поехал, понимаете, в Мекку, Медину, и на обратном пути истощили все его запасы, все его средства, понимаете, он не мог добраться домой. И он там горовал, бедовал, понимаете, и там люди говорят: «Так кто же с вашей стороны здесь каждый день человек бывает, понимаете, на молебне у нас?» И он ему показал, понимаете, и он обрадовался. Он говорит: «Ты не горуй, ты такой молчи, никому ничего не говори. Вы ни жонке, никому, понимаете, о том, что мы здесь с тобой встретились». Вот. И он сел ему на плечо, и вот он оказался дома, понимаете. Он его перенес сюда. Перенес его сюда, понимаете. Вот жінка все время требовала от мужика, понимаете, чтобы он все же сказал, как это получилось, как это, что такое, что ты величаешь так этого пастушка. А он стал к нему по-другому совсем обращаться, все такое, вот, чтобы покушать ему лучше, и одежка чтобы его хорошая была, понимаете. И вот все же однажды, понимаете, он высказал, тогда что-то было. Он сразу умер. Этот пастушок Это умер. умер сразу. И вот его здесь похоронили, понимаете. И до сих пор ведется такая быль или легенда, кто его знает. Вот. И мы все почитаем это все же место. Але вот калі глядзець цвёрда па ісламу, то у нас нельга таких вот около могилы такой молиться и у его что-то просить. Вот некоторые берут мох с его этого могилы, камушки, песок, и как будто он поможет. Вот это уже, вот я только что читал эту хутбу, где говорится, что нельга никому молиться, ни у кого просить, кроме Аллаха. Только Аллах. Вот мы не совсем принимаем, что у католиков там отпускают грехи священник, папа римский. У православных тоже вот там таинство такое. У нас только сам становишься на полдень, чуть-чуть на восход, где Мекка расположена, и там звертаемся до Аллаха, до Всевышнего, и у Него только просим и прощения, и всего, что мы хотим сказать. Беларускія татары больш за ўсё шануюць святы Курбан Байрам і Ураза Байрам. Ураза Байрам азначае заканчэнне вялікага мусульманскага паста, што працягваецца 30 дзён. Перад тым як зайсці на мізар, татары чытаюць кароткую малітву за ўсіх памерлых. Потым ідуць да сваіх родных. Першай наведваюць маці. Як напісана ў Каране, рай знаходзіцца ля яе ног. Некаторыя пакідаюць на могілках цукеркі, што пабылі ў час намазу ў мячэту. Хутчэй за ўсё, гэта адгалоскі старажытнай народнай традыцыі, якой тысячы гадоў. Івейскі мячэт ніколі не замыкаўся. Пабудаваны ў 1884 годзе, часткова за грошы фундатаркі Эльвіры Замойскай, у яе гонар на сцяне змешчаная памятная табліца і спадчынныя акты. Мячэт перажыў рэвалюцыі, войны і нават дзейнічаў цягам усіх савецкіх гадоў. Магчыма, гэта звязанае з тым, што мусульманская абшчына ў Іві заўсёды была добра арганізаваная і кансалідаваная ў замкнёную супольнасць. Яна не была ў падполлі, але і не надта імкнулася да таго, каб яе заўважалі. У Іўі знаходзіцца адно з самых вялікіх згуртаванняў татараў у Беларусі. У нас в Иве не закрыли, ни одного дня не было закрыто. Хотя ее нажимали, власти хотели закрыть. У нас имам был такой, Шабанович. 55 лет проработал имамом в Ивьей мечети. И он такой был, организовались колхозы. Он ходил в колхоз, как все колхозники. Пахал, сеял, выполнял все работы. Семья была большая. Детей кормить надо было. Удивлялись, власти удивлялись, что ни один поп, ни один ксендз в колхоз не ходит. А имам, татарский молла, как говорят, ходит в колхоз. И вот сделали уважение немножко. Вот. И не хотели закрывать, налогами обкладали большие, налоги давали. Но мы выплачивали эти налоги, все равно мечеть работала. И курбана резали, все как положено. Калі трапляеш у Іўе, всё нагадвае пра колішнюю прысутнасць тут габрэяў. Выразныя камянічкі канца 19, пачатку 20 стагоддзя цягнуцца ад цэнтральнай плошчы ўніз да касцёлу. А вось мячэт трэба шукаць сярод татарскага кварталу. Мустафа Радкевіч, нашчадак смаргонскіх татараў, добра памятае, як у жонкі ўзяў прыгажуню татарачку з Іўя. Теща очень захотела, чтобы я переехал сюда. Не очень-то мне хотелось, конечно, покидать город. Здесь раньше был горпоселок. Ну, пришлось согласиться. Женская власть взяла вверх. Пришлось переехать. Ну, вот так уже с 68-го года. И проживаю здесь уже 40 лет. Приехал, ну что ж тут, как говорится, большая деревня. Да. Промышленности никакой, с работой тоже было. Ну, нашел работу, работал. Но потом, как говорится, акклиматизировался, вошел в курс дела, ознакомился с мусульманами. Как говорится, жизнь наладилась. Начались, у нас уже дочка была в Молодечине. Сюда переехали, начали строиться, построили свой дом. Сын появился. Ну, и вот так. И привык, остался и сейчас. И доволен. 17 гадоў, як Мустафа Радкевіч з'яўляецца старшынёй мусульманскай абшчыны Іўя. Усе гаспадарчыя праблемы леглі на ягоныя плечы, але не ўсё па сілах тамтэйшых татараў. За сродкі, атрыманыя ад турэцкіх арганізацый, Мустафа здзейсніў рамонт мячэту і ўпарадкаваў дом для навучання дзяцей арабскай мове, чытанню Карана. У гэтым доме збіраюцца татары, каб адсвяткаваць дзяржаўныя і мусульманскія рэлігійныя святы. Все ремонты на мне, общественного дома, мечети, смотреть за порядком, за всем. Все на мне надо смотреть, все. Сейчас мечеть, текущий ремонт мечети сделал, шпиль перекрыли цинковой жестью, стеклопакеты вставили в мечети новые, там деревянные были уже. Больше 120 лет они пришли в негодность уже. В общественном доме также сделали текущий ремонт, тоже Поменяли окна, поставили стеклопакеты. Ну, своими силами мы не могли бы это сделать. Это благодаря нашим братьям-туркам, которые помогли нам. Был такой Экрем Озлер, здесь работал в муфтияте, в комитете по делах религии. Вот с его помощью и с помощью нашего муфтия, большое ему, конечно, спасибо, земляка Шабановича, Абу Бекира Юхьяновича. Он помог познакомить меня с этим Экремом Озлером, со спонсорами. Они приезжали сюда, были у меня, посмотрели и дали средства. Вот в прошлом году я получил деньги и сделал ремонт. Як у мужчынскай, так і жаночай частцы мячэту падлога заслана кілімам. У кутку знаходзіцца паліца для ахвярных пачастункаў, садагі. Вісяць мугіры, татарскія іканаграфічныя надпісы, вершы з Карана. Вось-вось пачнецца джума-намаз, ісламская малітва, без якой мусульманін можа пазбавіцца самага важнага і каштоўнага ў жыцці — усведамлення сваёй духоўнай сувязі з Усявышнім. Саляту веселяму алейке. Я щединя, я решолюма. Татары жывуць у мястэчку Іўе з 16 стагоддзя. Архітэктар Мячыслаў Стрыбейка спраектаваў будынак у плане, блізкі да квадрата. У левай мужчынскай палове ёсць пяцігранны прыруб міхраб, накрыты шатровым дахам, а побач муімбар. З боку ўвахода на ўсю вышыню сценаў сягае слупавая галерэя. Яна падтрымлівае навісь, на якой зазвычай моляцца моладзь. Дах шатровы, на ім мінарет, што мае падабенства да турэцкіх. Першапачаткова ў праекце згадваліся рысы мадэрну, але цесляры трымаліся народных і традыцыйных прыёмаў архітэктуры. Наогул нашыя мячэты заўсёды былі блізкімі да беларускіх пабутоваў. Прыкладам магаметанскія святыні ў Ляхавічах, Клецку, Некрашунцах або Мірыці, Мядзелі нагадвалі касцёлы. А вось мячэты ў Слоніме, Навагарадку і ў тым жа Іўі мелі знешні выгляд праваслаўных цэркваў. Наогул для мусульманіна падыходзіць любое памяшканне, дзе можна было б сабрацца для малення. Пасля страты мячэту ў Клецку татары доўгі час збіраліся ў доме імама Якуба Ждановіча. У 1999 годзе клецкім мусульманам быў перададзены малельны дом, які ахвяраваў брат Хасейна Абрамовіча Мустафа. Ветэран вайны Мустафа Ібрагімавіч Абрамовіч ваяваў на заходнім фронце ў Італіі у знакамітай арміі Андерса. Пасля вайны выехаў на сталае жыццё ў Манчэстэр у Вялікую Брытанію. Теперь у нас так принято, калі мы арганізавалі мусульманскае рэлігійнае аб'яднанне ў Беларусі в 94 годзе, так мы прынялі сабе за правіла, што кожны год на этих мізарах сустракацца, памінаць сваіх продкаў, і там мы уже обменьваемся сваімі мыслями и планами, тому что больше нам негде было собраться. Вот этот дом, так это уже появился только в 2002 году, калі оставил тоже наш суплеменник, калі ён жыве ў Англіі, судьба вельмі складаная яго, прайшоў через Сібір, через Иран, Египет, Италию. Трудно говорить, но судьба такая была. И он оставил вот этот дом, и вот мы собираемся тут по пятницам. Он приезжал очень часто сюда, в Клецк, и даже накопил немножко денег и мечеть построил. Не мечеть, он себя сделал, в общем, хотел сделать дом отдыха здесь, в Клецке, на родине своей. Вот. Но не удалось, потому что надо было затраты, надо было и ездить, надо было. А в Беларусь было очень тяжело ему приехать, переезжать. И вот он построил этот дом, ну, я его немножко сагитировал, чтобы он продал этот дом. Ну, он подарил, в общем, безвозмездно подарил мусульманам татарским этот дом. И он сейчас находится под мечетью. А тым часам мячэт у Іўі збірае вернікаў, маладых і пажылых, дзяўчатаў і кабет. Свята Ураза Байрам — любімае свята ў дзяцей. Ім абавязкова купляюць абноўкі, а пасля джума намазу іх чакаюць смачныя стравы. Кожны, хто ідзе ў мячэт, нясе з сабою кошык з прысмакамі. Сёння пятніца, прыйдзе багата людзей, завітае ў родны край і муфтый мусульманаў Беларусі Абу Бекір Шабанович. У ягонай валізе, як заўсёды, кнігі або па-арабску кітабы. Амине, эльхамдулилляхи, раббил алямин. Наступную сустрэчу мы працягнем знаёміць вас з цікавай гісторыяй беларускіх татараў, з чаго пачынаецца малітва ў мячэці, якіх правілаў прытрымліваецца беларускі мусульманін, чаму беларускія татары адрозніваюцца ад мусульманаў свету, які сэнс схаваны за каліграфіяй мугіраў і арабскай графікай кітабаў. Пра гэта ўсё в наступных серыях аўтарскай праграмы Александра Матафонова «Лабірынты гісторыі беларускіх татараў». قدمت أيديهم فيقول ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم مثل ما أوتي موسى.